Што Лукашенко хоча ад новага міністра? Чаму яго сілавікі затрымалі некалькі дзясяткаў чалавек? А таксама за што вядомая чыноўніца прапануе караць беларусаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Беларусі пачынае разварочвацца новая маштабная крымінальная справа. 9 красавіка сілавікі прыйшлі ў мінскі офіс вядомай архітэктурнай кампаніі «Зробім архітэктс». Гэта адна з самых вядомых і паспяховых такіх студый у Беларусі, якая рэгулярна атрымлівае прэстыжныя міжнародныя ўзнагароды. Паводле інфармацыі журналістаў партала «Зеркала», адразу былі затрыманыя ўсе супрацоўнікі, якія знаходзіліся на месцы працы, а гэта каля 50 чалавек. Прычына цікавасці сілавікоў да кампаніі пакуль невядомая, але ўжо ёсць дзве версіі. Намінальна сілавікі нібыта прыйшлі па эканамічных прычынах, але ж блізкія да структур тэлеграм-каналы сцвярджаюць, што цікавасць да архітэктараў узнікла пасля допісу ў сацыяльных сетках аднаго з заснавальнікаў студыі Андрэя Макоўскага, вядомага пад творчым псеўданімам Андрусь Бездар. Ён паведаміў, што атрымаў ліст ад дзяржаўных органаў з даручэннем наняць у штат ідэолага. Яўнай крытыкі гэтага распараджэння з боку Макоўскага не прагучала, але з заявы прапагандыстаў вынікае, што яго пост сілавікі расцанілі як незадаволены з загадам, у выніку чаго адбыліся масавыя затрыманні. Варта адзначыць, што афіцыйна ані ўлады, ані сілавікі, ані прапаганда гэтую історыю не каментуюць, але па інфармацыі ўсё таго ж партала «Зеркала», на наступны дзень 10 красавіка у офіс «Зробім архітэктс» зноў прыходзілі сілавікі. Як і напярэдадні следчыя дзеянні праводзілі супрацоўнікі дэпартамента фінансавых расследаванняў. Яны загадалі ўсім, каго учора не было на працы, прыйсці ў офіс і зноў правялі затрыманні. Ужо вядома, што большасць затрыманых напярэдадні ўжо адпусцілі, але ў якім статусе людзі, сведкі ці падазраваныя, пакуль невядома. Вядомая чыноўніца патрабуе караць беларусаў за няпраўду ў тыктоку. Старшыня Савета Рэспублікі і верная паплечніца кіраўніка Беларусі Наталля Качанова абурылася шматлікімі зваротамі народа да ўлады. Паводле яе, вялікая колькасць такіх ролікаў адцягвае дзяржаўныя органы ад працы, а калі пачынаюцца разборкі, то нярэдка інфармацыя, якая прагучала ў сацыяльнай сетцы, аказваецца непраўдзівай ці недакладнай. А таксама чыноўніца перажывае, што ўсё гэта стварае негатыўнае ўражанне пра жыццё ў Беларусі. Таму цяпер яна прапануе ўвесці адказнасць за тое, што беларускія карыстальнікі выкладваюць у публічную прастору. Але як трэба караць за такое, чыноўніца не ўдакладніла. Дарэчы, адметна, што проста цяпер перад велікоднымі святамі беларусы па ўсёй краіне зноў масава скардзяцца. На гэты раз людзей абурае, што з крамаў амаль зніклі белыя яйкі. Такія паведамленні прыходзяць як з Мінска і абласных цэнтраў, так і з малых гарадоў. Камунарка стварыла шакалад у гонар галоўнай карнай структуры рэжыму Лукашэнкі. У сацыяльных сетках кандытарскай фабрыкі ўжо рэкламуюць ласунак пад назвай «Гупопаўскі». Шакалад у гонар губазіка, які збівае і катуе людзей. У гэтым роліку чалавек у цывільным звяртаецца да бандытаў, карупцыянераў і экстрэмістаў. Прэзентаваны ім шакалад, па яго словах, пазбавіць ад кепскіх думак, карысны для мозгу і падымае настрой. На самой жа камунарцы пацвердзілі, што шакалад вырабілі яны, але пазней ролік быў выдалены. Ці з'явіцца гэтая ганьба ў продажу, незразумела. Магчыма, што гэты шакалад быў выраблены на замову сілавых структур да юбілею губазіка. КДБ прызнаў амаль усе чаты і суполкі калоній і СІЗА Беларусі экстрэмісцкімі фарміраваннямі. Такое рашэнне азначае, што ўсім сваякам арыштантаў цяпер тэарэтычна пагражае турма. У рэпрэсіўным спісе 10 тэлеграм-чатаў, 9 вайбер-чатаў і 3 суполкі ўКантакце. У многіх з іх сотні ці нават тысячы падпісчыкаў. Напрыклад, у адной толькі суполцы найбуйнейшай беларускай калоніі нумар 2 ў Бабруйску больш за 3500 удзельнікаў. Акрамя таго, КДБ надаў статус экстрэмісцкага фарміравання тэлеграм-чату пад назвай «СІЗО нумар 1 Калядзічы».
Гэта самы буйны чат па падтрымцы сваякоў вязняў, дзе сабраныя розныя гайды, якія дапамагаюць людзям арыентавацца пасля затрымання блізкага чалавека. Што стаіць за такім рашэннем спецслужбаў, незразумела, але цяпер усе тысячы удзельнікаў гэтых суполак апынуліся пад пагрозай. Пры цяперашняй правапрымяняльнай практыцы іх дзейнасць падпадае пад частку 3 артыкула 361.1 крымінальнага кодекса «Удзел у экстрэміскім фарміраванні», і пакаранне за гэта складае да 4 гадоў хіміі ці ад 2 і да 6 гадоў калоніі. Як выглядае адпачынак Лукашэнкі? Адразу 6 маладых дзяўчат, кішэнны бізнесмен, доктарка, прэс-сакратарка і шпіц-умка. Увечары чацвярга ён зноў схадзіў на хакей, і там у трансляцыю трапіла яго трыбуна. На галоўным ярусе сам Лукашенко са шпіцам-умкам і сваёй новай фаварыткай медыкам Валерыяй Марозавай. Адметна, што гэта ўжо другі яе выхад на людзі разам з Лукашэнкам, і сядзіць яна вельмі блізка, як і сабака. На тым жа шэрагу сядзяць і стары лукашэнкаўскі пратэжэ Дмітрый Баскаў, асабістая доктарка Святлана Канашенка і прэс-сакратарка Наталля Эйсман. Ну а на шэрагу ніжэй сядзяць адразу 5 маладых дзяўчат. Некаторыя з іх добра вядомыя, як тая ж Уладлена Зайцева ці кіраўніца нацыянальнай школы прыгажосці Бажэна Ярэвіч. Былы міністр унутраных спраў, а цяпер губернатар Гродзеншчыны Юрый Караеў сабраўся на штурм. Чыноўнік наведаў комплекс у Міры і падзяліўся сваёй даўняй марай – арганізаваць рэканструкцыю асады Мірскага замка татаро-монголамі. Я очень давно мечтаю сделать реконструкцию штурма замка. Со штурмовыми лестницами, с монголо-татарами, стреляющими в бойницы из луков и стрел. В XIV веке мы показываем вам реконструкцию штурма этого замка монголо-татарской конницей. Показываем на 20 минут. А через 200 лет рыцарский орден Тевтонов атаковал. Идея хорошая. У цэлым не сакрэт, што міліцэйскі генерал вельмі любіць такія спектаклі за бюджэтны кошт. Напрыклад, летась з падачы Караева у Гродні імітавалі захоп рэйхстага савецкай арміяй. У ролі будынка парламента нацысцкай Германіі выступіў палац культуры тэкстыльшчыкаў. Новага міністра культуры Беларусі Марата Маркава афіцыйна прадставілі калектыву яго ведамства. Прычым зрабіў гэта асабіста віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў. Перадаваць паўнамоцтвы запрасілі і ўжо былога міністра Чарнецкага, які не выглядаў асабліва шчаслівым. Ну а Маркаў звярнуўся да сваіх новых падначаленых з наступнай прамовай, цытата: «Мы з вамі усяго толькі апарат, які абслугоўвае сферу культуры. І ад таго, як мы будзем працаваць, будзе залежаць уражанне аб усёй культурнай сферы Беларусі. Давайте шчыра казаць, часам гэта фармуе меркаванне і пра краіну, а гэта немалаважна». Канец цытаты. І тут самае цікавае, ці зможа новы міністр здзейсніць блакітную мару Лукашэнкі і наздымаць яму кіно ды серыялаў, бо задачка на самай справе з зорачкай. Усё ж улады хочуць і рыбку з'есці, і сваю палітыку правесці. То бок, ім трэба, каб фільм быў і цікавым, і папулярным, і адначасова ідэалагічна правільным. А гэта, будзем шчырымі, узаемавыключальныя паняцці. Але ж Марат Маркаў, як вядома, сам папрасіўся ў Мінкульт, і адпаведна нейкія ідэі ў яго ёсць. Ну, а іх рэалізацыю мы ўбачым ужо хутка, бо доўга раскачвацца яму не дадуць. Вунь, Чарнецкага выкінулі на мароз менш, чым праз 1,5 года. У Маркава вага іншая, таму так рэзка яго можа і не звольніць, але і пытаць з яго Лукашенка будзе адпаведна. Усё ж ён сам папрасіўся на гэтую пасаду. Скажи мне, хто твой сябар, і я скажу, хто ты. Сёння ў Лукашэнкі прайшло маленькае свята легітымнасці. У Палацы Незалежнасці адбылася цырымонія ўручэння яму даверчых грамат ад паслоў адразу 10 краін. Але спіс гэтых краін красамоўна кажа пра сённяшнюю Беларусь і яе месца ў сучасным свеце. Граматы Лукашэнку уручалі дыпламаты Паўночнай Карэі, Егіпта, Алжыра, Ганы, Танзаніі, Бангладеш, Японіі, Шры-Ланкі, Палесціны і Самалі. Лукашэнку, канешне, усё спадабалася. У сваёй прамове ён назваў Афрыку кантынентам будучыні, паабяцаў сваю дапамогу Самалі і Палесціне, а таксама прапанаваў Японіі супрацу ў галіне аховы здароўя.
Трагічная гісторыя здарылася ў польскай Лодзі. Там раптоўна памерла 26гадовая беларуская студэнтка. Дзяўчына адказвала на занятках па матэматыцы ў навучальным цэнтры пры Лодзінскім універсітэце. Калі раптам адчула сябе дрэнна, упала, а пасля стала сінець. Людзі, якія былі побач, выклікалі хуткую, і медыкам удалося запусціць сэрца дзяўчыны, але ж у бальніцы высветлілася, што яе мозг ужо памёр. Даследаванні паказалі, што дапамагчы ўжо нічым нельга, і ў пачатку красавіка лекары прынялі рашэнне адключыць беларуску ад апаратаў, якія падтрымлівалі жыццядзейнасць арганізма. Стала вядома, што беларускія ўлады ліквідавалі ўсе грэка-каталіцкія парафіі ў Брэсцкай вобласці. Дакладныя афіцыйныя прычыны ліквідацыі невядомыя, аднак у адным з рашэнняў вернікі заўважылі фармулёўку пра быццам бы пагрозу нацыянальным інтарэсам. Гэта азначае, што грэка-каталікі не могуць арганізоўваць службы ў візантыйскім абрадзе і збірацца самастойна на малітву ў сваіх храмах. Пытанне з маёмасцю парафій пакуль вырашаецца, але верагодна, што давядзецца рэгістраваць будынкі храмаў на прыватных асоб. Літоўскія памежнікі затрымалі амаль 30 нелегалаў, якія вылазілі з падкопу на мяжы з Беларусю. Гэта былі грамадзяне Афганістана, Ірака і Пакістана, і толькі частка з іх змаглі прад'явіць дакументы. У выніку былі затрыманыя некалькі арганізатараў і 27 чалавек-мігрантаў. 24 з іх вярнулі ў Беларусь. Дваіх праз праблемы са здароўем пакінулі ў Літве і даставілі ў бальніцу. Траіх нелегалаў працягваюць шукаць. Бацькаў падарунак скончыўся міліцыяй. 16гадовая беларуска прыйшла ў абменнік, каб здаць $100, якія бацька падарыў ёй на нядаўні дзень народзінаў. Але ж касірка ўбачыла прыкметы фальшыўкі і націснула трывожную кнопку. У выніку па факце здарэння завялі крымінальную справу. Гаворка ідзе пра артыкул за выраб, захоўвання альбо збыт падробленых грошай, а гэта ад 2 і да 7 гадоў калоніі. У Гродні прадаюць сапраўдны суперкар Макларен, які везлі расіяніну, але ж канфіскавалі на беларускай мытні. Каб сэканоміць, будучы гаспадар спрабаваў размытнаваць аўто ў Беларусі, аформіўшы яго на інваліда. Але ж дзяржаўныя службы не паверылі, што такая машына, яшчэ і выпушчаная на той момант 2 гады таму, каштуе 18 000 еўра, як заяўлялася ў дакументах. Калі што рэальны кошт гэтага унікальнага аўто быў у раёне 260 000. У выніку сэканоміць не атрымалася. Спорткар забрала беларуская дзяржава, і цяпер яго прадаюць на гродзенскай пляцоўцы канфіскату праз аўкцыён. Стартавы кошт 1 040 000 рублёў, што складае каля 307 000 еўра па цяперашнім курсе. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.